Ён прыйшоў на студыю ў 1968 годзе, калі брэсцкае тэлебачанне толькі пачынала адлік творчых і тэхнічных дасягненняў. 30 гадоў Александр Кавальчук працаваў на студыі на пасадзе рэдактара. З іх 7 сабкорм беларускага тэлебачання па Брэсцкай вобласці. Змест яго творчай скарбонкі можа быць прадметам зайздрасці для любога журналіста. Пералічваць не хопіць часу. Алесь Кавальчук тлумачил гэта просто. Жили ў цікавую пару. Это были очень интересные годы. Ну и мы были молодыми. Все для нас это было открытие. Приходилось раздвигать рамки Брестской студии телевидения, потому что мы уже не вмещались в эти рамки. Приходилось ехать в какие-то командировки, организовывать эти командировки, искать там людей. Мне кажется, это было интересно, и не только одному мне. Калі ён, былы ваенкор, адслужыўшы на паўночным флоце і скончыўшы брэсцкі педагагічны, прыйшоў на студыю, выходзіла толькі адна маладзёжная праграма. Але такі расклад быў не для яго характару. Калі гаварыць пра яго як пра журналіста, бо ён яшчэ быў і паэтам, і сведчанне таму гэтая кніга ўжо, на жаль, пасмяротная, якую мне пашчасціла рэдагаваць, то журналістам, як і паэтам, ён быў романтыкам. І не проста романтыкам, а, напэўна, такого авантурнага складу. Асабліва па тым часе, скажем, 70-е, 80-е гады. Ён увесь час прапаноўваў нейкія, як мне падавалася, авантурна такія фантастычныя праекты. І што самае дзіўнае, гэтыя праекты ў яго спраўджваліся нейкім чынам. Ён ехаў, ляцеў, у зорным гарадку зняў 3 фільмы пра Пятра Клімука. На Баме пра ўсесаюзную ударную будоўлю. У Маскве асвятляў працу 11-го ўсесаюзнага фестывалю моладзі. Дарэчы, творчая група рэдактар Кавальчук, рэжысёр Маліновскі і аператар Машуцін першымі былі ўдастойны звання лаўрэатаў прэміі ленінскага камсамола Брэсцкай вобласці. Журналист, это у него в душе, понимание были у нас великолепные. За 10 лет, который с ним работал, как редактором, как коллега, не было у нас никогда никакого, даже намека на то, что даже плохого взгляда друг на друга не было. Вот так мы работали. Он Толик Малиновский, Алесь Кавальчук, я. Вот так были 10 лет. З Германіі Алесь Кавальчук паказваў вывад савецкіх войскаў. З Голландыі знаёміў з краінай. Прывозіў матэрыялы з Польши, Чехословакии. И все-таки было интересно, потому что для каждого времени мы искали свой подход, свое видение. Ён стараўся паспець усюды, дзе цікава, і паспяваў. Ён стараўся ісці ў нагу з часам, але быў на крок наперадзе. На Брэсцкай студыі тэлебачання заўсёды будуць захоўваць памяць аб таленавітым калегу.